Даражэнькія, зноў пятніца, дзень роднага свайго. А вось яно, сваё, якасць па-беларуску. А гэта пернік з фруктовай начынкай. А пабачце, і да маіх абояў, і да гэтых цудоўных кветак. Давайте же паспытываем і паглядзім, што там унутры. Ці бываюць цуды? Бываюць. Вы бачылі, якія ў мяне кветкі? І вось такі малюнак на гэтай упакоўцы. Пабачце. І так. Якая прыгажосць! Сваё. Ну, чуваць, што пахнець фруктовай начынкай. Под кофеёк, под чаёк. Сваё, роднае, беларускае. Вельмі смачна. Купляйце сваё, беларускае. Ці не цуд? Адзін к аднаму. Кветкі тут і кветкі тут.